Так, бачу, што трансляцыя пайшла. Прывітанне, мае шаноўныя сябры. Прывітанне ўсім, хто далучаецца, хто спрабуе, ці хто будзе далучацца яшчэ. А пасля таго, як стрым закончыцца, як заўсёды, пачакайце зусім трошачкі. Каб я змог зрабіць усе налады да канца. І мы пачнем. Сёння мы будзем гуляць з вамі на ФВС 4005 у найвыдатнейшым проста стылі. Будзем сёння і рабіць чух-чух, і ваншот, і ўсё на свеце. Карацей, паспрабуем трошки адпачыць ад гульні на вынік. Усё равно не атрымліваецца. Вось, але спрабаваць-то яно варта. Ніколі не спыняцца, памятаеце, такой фільм быў. Так, і апошняя птушачка. Добра, сыходзь, ёсць. Так, і засталося толькі знайсці свою трансляцыю на YouTube, каб маніторыць усё. О, добра. Як належыць, мы на хоумпейджы з'явіліся. Так, чамусьці не падгружаецца. Трошки пачакаем. Не падгружаецца. Усё падгрузілось. Няма чаго ныць, як кажуць. Я гатовы. Спадзяюся, гатовы і вы таксама. Размінацца не будзем, мы адразу пойдзем ваяваць. Па срэбру мы, канешне ж, прасядзем 4 390 000, але на наступным тыдні мы таксама зробім стрым па... Чакайце. На фарм? На фарм. Не па фарму, а на фарм. Вось, і там мы пойдем. Так, 5 крытычных. Спадзяюся, што ФВХ гэта зробіць. Ой, гэта вельмі добра атрымліваецца. На усялякі выпадак прыгадаю, што гэты танк умее ваншоціць, нават дзесятак. Калі асабліва вылетае альфа 2000, там даволі на 10-м узроўні даволі шмат танкаў, якія маюць усяго 1800, 1500, я ўжо маўчу пра арту, якая можа мець 450. Если мага, хіба што так, прывітанне табе, прывітанне, шаноўна. Неяк ты хуценька заляцеў сёння, толькі пачаў. Першы бой. Падаецца, мне ў лоб няма чаго ехаць да цяжкіх танкаў. Паедзем там за кутом, за рагом станем у Б0 і паспрабуем па гары трошки пакідаць. Як справа цябе? Наколькі я памятаю, ты не так даўно падпісаны на канал. Хіба што на мінулым тыдні, ці ці пачатку бягучага тыдня. Я так асабліва ўжо не звяртаў на гэтай увагі. Ох, сакавіты леапард праехаў. А як бы было добра яму ў барціну зарадзіць, а? Так, леапарда там падціснулі яму. Добра, ўжо няма таго леапарда. Эй! Сышоў, паскуда. Некага трапіў? Што? Хіба што ў гармату трапіла, не так. Халера, які высокі, я нават не ведаў, што тут будзе дзюза нейкая. Ну, мы тут зараз з гэтай нычцы панакідваем троху. Давайте, подставляйтесь, хлопцы. Бортами, задами.
Все як належить. Все як ви любите. Тартойсы разобрали. Хоть на гору у нас неблагая такая команда собралась. Да ёб твою мать, ну гуслю полетела. Ты что будешь робить, га? Ах ты паскуда, бляха тупая. Трошки горизонтальных кутов не хапило. Танк дернулся. Добре, ну що тут робити? Ще поїхали у центр. Треба буде ніякось тут зайти на гэтых хлопців. А магчыма Т-30 хоча подставиться, а? Наступного разу треба буде стати тут на отстрел. Каб откидать было кого. У бабахи 1000 на свету, только поглядите. Да ну не ешь ты моего, ну 300 хп заставил. Ой, знову гусля все з'їла. Доедуть його чи ні? Не доели хлопца. И я не хочу ехать тогда в таким разе на его. А ну выходь. Ты глядишь на его, ну. Ну выходь, ну ёб твою налево мать. Пробил сраку, нарешті. Пошанцевало трошки. Так, 2 ПТ, там фош. А где 3 ПТ? Другая ПТ, пробачьте, Вафентрагер. Так это же Вафентрагер, и он же для меня ваншотный. И он там? Как это я тиснуть сюда, что он тут? Блять. Криворукая почвара. Так, я його ще раз можу танкануть без проблем. Калишдор, это 3 не пробитье. 3 не пробитье, сука. Голдовым фугасом. Ёб твою мать, гульня, ты что робишь? Як гэта ўвогуле магчыма? Трэшак, просто трэшак, у меня нема словаў на гэтае. 3 не пробіцця ў гуслю паляцеўшы. Да. Я не памятаю такого бою, каб столькі разоў не трапляць туды, куды не прабіў гэтым фугасам. Што? Я сапраўды не памятаю. Я яшчэ другі раз, і можна было неяк сцярпець, ведаеце, аль 3. У мяне ўсяго колькі стрэлаў? 6 было, то бок паловы разоў паляцела ўвогуле не туды.
Да. Не, я спадзяюся, наступныя баі будуць больш такімі лагоднымі да гульцоў. Разумееце? Усё ж такі такого гаўна, спадзяюся, не будзе. Пастаянна. Не, ну, давайте падлічым верагоднасць. Верагоднасць на тое, што яно паляціць не туды, няхай будзе 25%. То бок адзін з 4 стрэлаў, ён ляціць пры зводцы, калі ў цябе ўвесь танк знаходзіцца ў прыцэле, няхай адзін з 4 не паляціць туды, куды трэба. Так? У такім выпадку 3 на 3 гэта будзе 0,25 на 0,25. Халера, бляха, што гэта будзе? 606, 006. Так? І яшчэ на 0,25. Гэта, разумееце, гэта менш за 1%. Верагоднасць такого ой, боже, да. События. Меньше 1%. Трешак. Но будем спадзявацца, што гэта бой 1 на 100. А куды ты глядзіш? І шкода стаіць просто так. Ты супраць фашаці, супраць каго, я не разумею. Што ты тут робіш? Там 3 танкі, тут 2 танкі. Там у траіх супраць дваіх не выйдуць, і гэтыя у дваіх супраць аднаго не выйдуць. Што? Людзі, у вас усё добра? Неяк вы выглядаеце хворымі. Я галаву вашу не бачу, і ні тэмпературу не меру, але выглядаеце вы не здорава, так бы кажется. Так казаць. Ой, ужо надта сейвова гуляе. Да што ты круцішся, остановіся, ды дай яму стрэл. Ой, боже мой. Ну давай, так і трэба гуляць на гэтым танку. Яго стабілізацыя такая, як у 50-м, правда? На шкодзе. Так, мінус пазік. Гэта добра. Заўважыў. Давай. Е-соты, ну, уперад. А што Е-соты робіць? А Е-соты ссыцца, ён не пад'язджае. Яго мае ўзган, так? Колькі там перенабіцца? 12 секунд ці 11? На Е-сотым, я ўжо не памятаю. Давай. А вось была б нармалёвая гармата, то б яго забраў. Ну, магчыма. Так, з верагоднасцю 75%. Давай. Не хвалюйся, едь. Там табе шкода дапаможа. Цікава будзе паглядаць за ёй. У тебя кутоў няма, каб ты так стрэліў яму. Ён уже развярнуўся. Дзіўна, слухайце, гуляць. Ён так гуляе цікава. Уперад, узад. І не глядзіць чамусьці на танк. А ты ведаеш, што можна заціснуць правую клавішу, павярнуць гармату туды, куды трэба, і глядзець за кута, за рагу. Вось так от з-за рагу выглядаеш, і пры гэтым гармата глядзець туды, куды трэба. Оу, няўжо ж. Трошки праспяшаліся. Нарэшце. Бом, давай ужо. Водец, забирай. О, 4 фраги. Фрагмейкер. Так, няўдалы першы бой, калі што. Няўдалы, таму што 3 разы не прабілі. 3 разы паляцеў снарад не туды.
Нічого страшного. Як мы зараз падлічылі, гэты бой мог быць только один раз на 100, а таму ідзем далей уперад. За один бой мы страцілі 41 тысячу срэбра. Гэта не паглядзеў, колькі там стрэлы было, ну каля 6 няхай. Даволі шмат, так? О, вось гэта цікавая мапа для гэтага танка. Так. Паспрабаваць адкідаць. Але слухайце, з гэтых мызы яны меншыя сталі цяпер, калі я не памятаю добра. І моя галава тут будзе трачаць. Ну, давайте, падайдзем. Я спадзяюся, што не адкідаюць. Калі што, даўно не гуляў на ФВС. З паўгады, мабыць. Не, менш. Менш за паўгады, але проста ўжо даволі шмат адгуляў на іншых танках і забыўся. На месцы, куды... маю на ўвазе лакацыя, куды можна пад'ехаць. Так, у нас ЛТ ёсць, ябер. Где там? Ебер не поехал. Вы, хлопцы, только не перешкоджайте, коли ласточка. Ну, блять. У гэты раз тытановые колы цябе не выратавалі. Ну такое здараецца, хлопчык, прабач. Але вось наша грудзя кубогу ФВХ по мне не кідала. А толькі грыль скінуўся. Трэба гнездо разрабіць, канешне. А як інакш? А што вы думалі? Без гнезда гэтая птушка не жыве. Разумееце, ён як бусел. Ён падобны нават на бусла. Я б, канешне, пад'ехаў бліжэй бы, ведаеце? Вось каб мець магчымасць сюды кідаць. Пум, мінус. Але мне нешта падказвае, што іх тут няма танкаў. Дрэвы не паваленыя, ніхто не шоркаецца там, не поўзае. Карацей. Там пражэта ўжо дабярэ, так. А у такім выпадку што мы будзем рабіць? Мы пад'едзем уперад, слухаць, у іх увогуле безініцыятыўная нейкая група танкаў. Там справа толькі 277 шоркаецца і лазіць, а тут гэтыя танкі гуляюць па сейвах. А ну-ка, пакажыце яшчэ раз. Так. 6-0, калі што. Дзяржу. Трымаю, так бы мовіць, у курсе. Чакай. А, ну ён акурат ад'язджаў ад мяне, я цвяціўся, то майго не бачу. Грыля знялі, уже 7-0. Што? Людзі добрыя, што вы робіце? Галоўнае як? Нехто адкідвае. А вось ФВХ. На жаль, адсюль я не заўважу і не адкідаю. Можна смело ехаць на яе. Может, трэба вось гэтых пацаноў там будзе адкідваць. Давай, бачат, дабірай. Было б суперова вось сюды залезці на гэты балкон.
Ну там не балкон, там узгорок такі. А ты что тут забылся? А едешь сюда, не? Ты меня засветил, ты кто? Да ёб твою налево, бляха, пролетела-то як. Я еще перенабиваюсь, добро. Так, у іх нарешті там хлопці поїхали уперед наших душить, але хіба що воно вже не задушить нікого там. Так, ну не, ну бляха-муха, ну что это за опошняя кроплик хп застались мне. 12-4, бляха, 7-0 лик был. Слухайте, 7-0, да як так? Я сегодня глядел, коли что, видосы Левши, той, который на Ру сервера гуляю. Это, конечно, трешак его был там. Амаль что полова боев была турба. Ці один бок, ці другие. Я вельмі спадзяюся, что на евросерверках такого нема. Бля, люди, ну сидите, ну. Ён же один застаўся. Ну, які ўсё ж такі гэты камуфляж, добра паглядзіць, а? Натуральны цягнік. Так, ваншот дзеля ЕБРа не лічыцца. Не лічыцца, таму што там толькі 1000 хп ў яго засталася. Дзякуй Богу, я яго прабіў. Заўважце, што ні разу не паляцела ў гузду без уронія, як было у першым баі. Да, першы бой ўсё ж такі быў выключэннем. О, хімки, ёп, пересете. Тільки вас не хапало тут, бачиш? О, ні. Горше тільки яшчэ гэты, як його, Енск. Горше за гэту мапу. Что это такое? Чему оно такое маленечкое? Две мачеты, шабля, некая стрельба. Але ее ствол занадто уже тонкий. Бо пораньше для солдатов ён толстеющий за ствол этой стрельбы. Так, так. На жаль, агляду у мяне няма, ніхто з наших не паехаў па цэнтру, таму мы не заўважым нікога. Будзем хавацца адразу сюды. От бачату іх паехаў, бачыце. Каб наш нехта паехаў, то можна было б заўважыць тут праязджаючых. А гэта азначае ўсё, рамонт. Ён бы засвяціўся, і я б яму... Блядь, ты его... Мантикора, что за хуйня? Горыть. Горыть. А кто меня святил? Это не уже ж... А, ну так, это ж был это...
Батшат. Ён ззаду пад'ехаўшы ўжо свяціў мяне. А ў іх на гэты флаг ніхто не паедаў. Бачыце, тут толькі ВЗХ 111 і яна здала назад. А ну-ка, зводзімся. Эх. Блага паляцела. Адразу ўправа ўзялося. Перенабивание 24 секунды. Никуда не спешаемся. На, 280 тобі у маску. Знову управо, бачили, потягнуло трошки снаряд. Так, яны усієї команди поїхали на гару. Цікаві люди, нічого не скажеш. Тут доволі високі аборти. Ой, хлопцы, как вы только назад отъехали, как можно по вас было стрелять, это ж... Оп! Пробач, Фош. Гэтага я з'ел. Так, 60 ТП хіба што не пад'едзе уже сюда до гэтага краю, бо ён ведае, што за ім сочаць. Так. 430 хіба што назад не ад'едзе. А можа ад'едзе? Давайте паспрабуем яму, як бы гэта мовіць, у галаву залезці. Ды думку гэтую пасяліць у ягоным мозгу, што трэба назад ад'ехаць. О, мантикора. Пакуль што ж фоловая. А ну. Ці магчыма такое, што я заберу зараз фуловую мантикору? Не, конечно ж, магчыма. Пытанне толькі ў тым, ці атрымаецца, ці ён зробіць гэтую памылку. Блять, пробачьте, конечно, але что там было такое, что я не проверил? Так, вось гэта быў пиздец, калі што. З майго пункту гледжання гэта быў пиздец. — 967. Да як так? А, ён таксама стрэляў у той самую купу. Забрали. Собака, бляха. Як усё ж таки паўплывала, што ў мантикору не паляцела. Снаряд трохі ніжэй пайшоў, і куды ён трапіў, я не разумею. Што там такога ляжала паміж мной і ім, што снаряд не праляцеў скрозь гэта. Ну, танкі ёсць танкі. Танкі ёсць танкі. Ну, што ты робіш? Як ты сабе разбіраешся гэта ўсё бараніць? Стаў пасярэдзіне, ты па цябе што, ніхто тут не заўважыць, ці што? Зарэнтгенілі, хлопча.
Бум. Мантикора, що тобі. Але як наших зустріли, да? Гару оборонили, наши поехали просто штурмовать усім складом. І все, їх постріляли пам-пам-пам. А вот тих, хто на базу ворожу заїхав сюди. Ось гэта дзіўна, як яны так падстаўляліся, што гэта перастралялі іх. Таму што тут знізу, калі што, на Хіммельсдорфе, на варожай базе, пазіцыя сильнейшая за тых, хто будзе з'язджаць з гары. Ну, так атрымалася, карацей. Давайте, карацей, скінем яшчэ. Потым паглядзім, што ў нас атрымаецца напрыканцы стрыму з усяго гэтага. Добрая мапа. Мне падабаецца. Так, одно толькі пытанне. Не, справа не поеду. Там наўпрост высвецяць і здзьмуюць з гэтай пазіцыі, з балкона таго, а з гэтага балкону яшчэ можна трохі панакідваць, бо там хмызік такой ёсць вельмі добрый. Абла ўжо паехала свяціць, Ебрак паехаў на прасвет. Таксама па нізу, на гэту паверху, добра. Лепш не прыдумаеш нічога тут. Адзін пакажа ўсіх, яны не паціснуць гэты ўзгорак, а другі стане проста на засвет, мазы тыя самыя. Я за ягонай спіны буду накідваць. Паскуда, гэтых сор все ж таки заважу мяне. Абла, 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 хавайся, ты что? Бля, абла. «186» ніхто там лупцує його. Ебр прилетів, ти погляди. «1220». Не ваншот, але нормальовий таки камшот полетів. Так, о, арти нема. Нема чого так далеко від'їжджати. Давай, абла. Давай, святі, як ніколи у своєму житті. Яшчэ вы з гэтага хлопца знішчыце, калі ласачка, і будзе ўсё ў поўным парадку. Чарацер на мапу не глядзіш, і не бачыш, што там чарацер ёсць. Недзе на адстрэле. Не, я не хочу тут стоять, бо я не ведаю, хто там. Разумеете? Пакуль наши ЛТ никого не зустріли, то выходит ось так, як з СТРВ. Для мяне немагчыма. Мяне засвяціцца просто ў бубен. На! Супраць мяне ёсць фаваха? Не, нема. Мяне ніхто не заваншотіць. Родненькі, да падыміся ты сюды, алло! Ну что ты ездишь неведомо где? Блять, Ебер, ты просто невероятный тупица. Нашу базу захопливать.
Ды не лжешь, да неправда, да не может быть. Ну что вы гэта вас захопліваеце, люди добрые. О, сбили. Ебр, калі ласочка, проедься. Прошу тебе, як человека. Аблу сбили, а Абла подставилась. Давай, кто тут унизи есть, ну. Ой. Ебать, ты ранее не мог это зробить? Допомогу. Сука. Опять управа. Зноу управа. Ёбаная, блять, гульня. Она просто сдекуется, блять. Это просто сдек некий. Блять, опять 25, ну. Да что ж так не шансую? Что ж ты не летишь? Ведаешь, что иди в сраку. Я разумею, что тебе зведение говно, докладно стрелу говно, але, сука, повинна лететь хоть снег. Ты разумеешь это ці не? Не может быть, каб столько стрелу и не летела. Скудство, блядь. Дун-дун-дун. Ай, блядь. Зато у концы на, калі ласочка, стреляй, блядь, хоть без зведения. Все трапляе. Ёбаная, блядь, хуйня. Як так можно? А ты что стоишь в мазах? На кой хуй тут стоять? Просто каб выжить. Настраляв би шкоду трошки. Нехто там пам'ятається пів. Я точка, я вовсе не медведь. Тут ситуация отворотная. Тут человек прикинувся хмазом. И хіба что уявляет себе, что он листик. Маленький листочек. Ну, тебе уже вылечили хіба что. Ну, коли 55, а не дурный, он повинен тебе вылечить тут.
Ой. Бяжи, Форест, бяжи. А ён жа едзе зараз не ў гэтым, не ў хуткасным рэжыме, правда? А у... як яго? Манеўровы рэжым. Калі там усе колы крутяцца ў яго. Бах! А, колы. Ну так. Титановые колы. Як я мог забыцца? Гэта ж ебар. Трэба, каб па пашкоджаннях вось па колах, колавікам гэтым зрабілі, каб іх все ж таки ХП адымалася, як не круці. Хаця б палова альфы. Не ведаю як і што за механіка, але проста, што гэтыя колы танкуюць, ну гэта робіць увогуле бессэнсоўным страліну ў борт па іх. Гэта так цяжка прабіць. Такі рандом. А ён на хаду, на. Бізонта забраў. Што яму бізонта забраць на хаду? Да ні халера ні што. Бо, хто гэта зрабіў? Бізонта? Аскуль? Не, чакай. Гэта не бізонта яго ж забраў. Три стрела, три фраги. Треба за бой зрабіць 5 страплянняў. Каб атрымаць там гэтую АБЗ-шку за штодзённую. Маю на ўвазе. Так. Так. Ну і што мы тут будзем рабіць? Лепей за ўсё у горадзе гуляць, калі што. Ну, калі пра мяне расказваць, так? Як я тут люблю гуляць, так гэта горад. Направо еду толькі на ЛТ і СТ. Ну і... А не, чакайце, на Номадзе яшчэ ездзіў направо, там стаяў ось у куточку. Але на гэтай гаргары стаяць у куточку, не. Трэба ехаць у горад і спрабаваць лавіць на памылках ворагаў. О, яшчэ курыца. Таксама ў куточак едзе. Паколькі мы халерна высокія, то вось можна так зрабіць. Але хэвік не выедзе. І як па ЗС, то таксама не выедзе. Ой, хлопче, є соти, є соти. Ну, полетела ўлева ў гэты раз, але нармалёва полетела, мне падабаецца. Так, а наши, слухайце, занялі ўсе ключавыя пазіцыі. Ведаеце што? Мы ўжо ацвяцеліся, трэба будзе выйсці вось тут. Там гэтая кірха стаіць, церква, так, ці касцёл. Пратэстанта што, церква ці касцёл? Хіба што церква. Бо на Гарадзеншчыне мы называлі пратэстанцкая церква. Так, є соты, ці ён будзе пастаўляцца, ці не.
доволі далёка. Тут трэба дрэва паваліць усім. Ты паскуда, ты паглядзі якая, га? Вось проста ўзяў да высвеціў. Ну, нешта там трапіў, куды трапіў, я не ведаю, так я 100 едзе, слухайце. 1700. 1200 хп ўжо. Ну, куди ти там зачепився? Смотрено забрали. Яга ще лезе. Засветил. Не пробил ягоную маску, не пробил. Так, две арты, ну, калі што сюды павінны пракідваць, таму не трэба схавацца. Оу. Что это за хмазы такие, что я на меня не сейвить? 378. Это не то, что я бы хотел отримать. Якости узнагороды. Слухайте, ну я хз, яна шалеє. Ух, вось гэта я чакаў нарэшце. Прабіццё. Так, адзінае толькі зараз праехаць паўз ЯХ-ПЗ-100, каб ён мяне не заўважыў, і сюды на рагу стаць. І наступна будзе Т-57 Heavy. О, Фош поехал разбираться. Барабан зародил. На. Так, кто будет светить? Да, бля, не ёбаный рот! Паскудное казино, блядь. Ну там же пиксель не дозвёўся. Ну як так? Чаму ўніз паляцела? Піў табе. Всё. Сдавайся. Треба все ж таки змініць гэтую задачу. І што будзе? Знішчыць 3 адзінкі тэхнікі. Паехали.
Ну, 30 секунд даволі шмат. Можна і пусціць уже, калі што. Ой, людзі, якія будуць глядзець. Сёння ж пятніца. Адпачынак. Час адпачываць. Не, я, канешне, вельмі спачуваю тым людзям. Чакайце, бляха. Так. У мяне ёсць, канешне, дурная мысль. Ведаеце, думка гэтая, куды пад'ехаць. Тут камень ёсць пасярэдзіне. І калі я паспею, то я б, канешне, за яго ўстаў бы, мне не адкідвалі з таго боку. Але я б у такім разе на тых, хто заязджаў на гару, мог бы ваншот павесіць яму. А чаму дурная? Дык тому ж, калі ўсе на пазіцыі выедуць, то мне хана. Магчыма. Вось, Дынакон пятніца. Можна ж, канешне, павіншаваць і паспачуваць тым людзям, якія працуюць у пятніцу. Хіба што ўсе працуюць, што я нясу. Усе працуюць у пятніцу, але не ва ўсіх ёсць выходныя. Та едзібісь ты колам, блядь, ёбаная гульня. Да колькі можна? Паскуда, блядь. Сука, яшчэ трапляе. Та ідзіце нахуй. Просто, блядь, ідзі ты в жопу, ну шчыра. Ой, блядь. Вось гэта я не чакаў, што тупо, блядь, он такі, на, ідзі нахуй, блядь, 0 урона. Говно, блядь. Сука, як жа ж гэта бесіць, неверагоднае нешта. Ой, ёбаный рандом, блядь. Такое адчуванне, нібы палова трапляняў. Гандон, бля. Палова трапляняў у борт, яно ляціць у гузлю зараз. А гусля паедае ўсё. Ей, увогуле, пахую, блядь, чым ты там шмаляеш па ёй. Просто ніводнай адзінкі шкоды не пройдзе праз яе. Хлопцы, навошта вы сюды едзеце? Асабліва ты. Яго не бачна, на жаль. У нас две ELC, яны ў абедзве ў яме. Так, одна ELC-ха выехала, другая типу таксама выехала. Мінус 2 одразу. Ну, что в таким разе? Ну, все, хіба что, блядь, люди. Рамон?
Дзве выехалі, дзве здохлі. Просто. Эх. Конечно, ты, блядь, другий раз не дашь. По 5-1, каже Гуля. Это было болюче. Халіжа, што ён тут стаіць? Ён, конечно, мне свеціць, але ён, напэўна, тут будзе стаяць. Навошта яму туды ехаць? Ідзе тут, у хмызах будзе стаяць. Ось тут, напрыклад. Значна лепшая пазіцыя, чым тут. Бо інакш у нас 195 адлятаў бы, гэтак далей. Не, ён не тут, ён будзе тут стаяць. Ён будзе патроху прасоўвацца вось так вось. Пакуль не заважыць тых самых вон Т-95, ФВХу, АМХ і гэтак далей. Хары нешта там тыцкае. 6-4 наши огороды брали. О! На жаль, не мой засвет, але ўсё ж таки добра, што забілі яго. Ну, трошки насвяціў, все роўна гэта больш хіба што, чым настраляў бы. Нешта доўга выходзіць, давай, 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 давай. Бабах яшчэ ў гульні, што? Ой, руднікі нашы не могуць скончыць. Дарэчы ж, это ж можна проста вось фарміць рэзервы гэтыя. Перамога. Перамога, не глядзячы на тое, што я не прабіў гэтае гаўно К-91 ПТ. Ну,
Дзе моя гульня? О! Итак. Я б, калі што, канешне ж бы паехаў бы на левы фланг. Але там хмызы скончыліся, ведаеце, там былі вельмі добрыя хмызы, з якіх можна было нават на бабахе выехаць, даць і паспрабаваць скрыцца. Не атрымоўвалася, цябе засвечвалі пасля стрэлу, але толькі пасля стрэлу. А зараз, калі не памыляюся, там ужо гэтых хмызоў няма. Карта была перароблена, і таму мы паедзем на мост. На мост. Галоўнае толькі, каб са мною нехта быў браніраваны, каб ён там ці то ўпаў, ці то проста як я бы выходзіў з левага боку. Ну што, ніхто не едзе, зараз К-91 едзе, добра. Так. О, фошбэм. Калі добра трапіць, ой, будзе добра. Па фашу. Ляху іх там яга пад'ехала. Хлопча, ты б неяк тут. Самую бронированную частку я утрапила. Сиди нахер, бля, что ты, бля, меня целишь? Говно. — 1647, это или что, ниже за альфу. Ну, конечно, такое себе. «928», бачите, на фугаснице. Ён гэта робіць просто так. Ён гэта робіць просто так, выходзячы, даючы і ад'язджаючы. Да. АМБТ на гэтай мапе толькі лева. Толькі лева.
Яшчэ горшы танк. С1 усё. Бля, Бураск, ну ёлопала. Так. ПДТ-56. Прикрываю, добра. Там прожета, калі што, і... Я кого-нибудь бачу тут ці не? Не, калі што павінен убачыць. Елка подъехала. Что там спрабую зрабіць? А ад нас яшчэ Брасик пад'ехаў. Так. Ой, не-не-не, бачу, што так там робяць нейкі. Можна пад'ехаць, мне падаецца, ўсё ж таки в гэты раз. Шкода, ты будешь стрелять по им? Добро. Один раз трапила. Добро. А там Лора. Там яшчэ Лора. Бурасик бессмертный, просто поглядите на его. Конечно, ты не полетишь, конечно. Ну, сподіваюся, он там был. Цікаво, куди їх Бурасик дівся, бо ІСУ проїхала, і там нікого нема. Так, ліс. Так. Типу, ІСУ зауважить ці ні його? Лора вже зауважила. З лівого боку. Ну, нехай. Давай поспробуем подъехать. Шапатак будзе ўжо ў куце. Мне падаецца. Угу. Так. 526. Добро залетела. Сама по себе, самонаводная.
Давай сюди. Перше місце по досвіду занять. Зробимо як-небудь, зробимо. Оу, аля. І як тут паспрабаваць, слухайце. Я ўвогуле на гэтай мапе на ПТ вельмі мала гуляў баёў. Паспрабаваць цяжкія танкі, магчыма, калі яна будзе падстаўляцца. Ось там, наколькі я памятаю, калі я на цяжах гуляю, мяне кантраць. Там валяць дрэвы, так і стаяць. Вось на гэтым рагу. А дзе нашыя два цяжа? Адзін хіба што толькі зараз і едзе, так? Е100 едзе. Так, у нас уже -1. Андрей поехал на позицию СТПТ. Цікаво, цікаво. Так, 140-го адсюль я не ўбачу. Там ПВХ 60 ТП і СТРВ. СТРВ будзе стаять там, дзе стаіць. ПВХ хіба што пад'едзе сюды бліжэй, а 60 ТП таксама захоча падняцца на гару вось з гэтага вось боку. Ён заўважыць, што яго ніхто не свеціць, і СТВ паднялося вельмі бяспечна. Блядь. Ну як ён гэта зрабіў? Ну, скуль ён ведаў, што тут нехта можа быць зараз. Як гэтая поскудзь праехала так, каб толькі піксель трашаў, сука. Ой, выпадковасць за выпадковасцю. $780. Конечно, я яго не праб'ю, блядь. Конечно, я яго не праб'ю. А за кошт таго, што той підар мяне засвяціў, гэты ведаў ўжо, куды ехаць. Так бы я яму ўжо засвяціў бы ў галаву. Яшчэ ебр дапамог, каб я не дазвёўся, блядь, і не перанабіваўся. Сука, да што гэта дзеецца, блядь, такое сёння з гэтым танкам? Чаму такія гаўно, блядь, баі?
Наши тяжи, блядь, ніяк роз'їжджаються, цікаво, блядь, потім все вигота трещить по швах. Так, супер десяток. Треба гулять тут на фланзі, там направим. Направим нічого, наліво ми нічого не зробимо. Тут направо можна хоч ЛТ, ці СТ подловити. Дать їй шкоду. Настрой псується від таких бойов. Ведаєте, блядь, які не складаються увогуле нічого. Команда, блядь, роз'їжджається так, каб не затримати ніяк, блядь. Цікавий номер. Что, блядь, і нині як перемогли навіть. Захопом бази ці як. Сука, ён павярнуў галаву, блядь, стрэліў. І ўсё гэта уперед, пакуль я перанабіваў сваю гармату, бля. Ну я... Не, меня уже просто все бесит. Уже настрой сапсаваўся, уже ўсё. Некуда тут цикать. Лік яшчэ 2-1, ад некае адчуванне такое, што ўжо каля там 14-9, бляха-муха. Просто обклали з усіх боков і все. Блядь, где 121? А я не саду был.
Бачили, як яно паляцела? Наўпрост уніз, блядь. Нават калі б ён бы і даляцеў максімальна, не перашкодыў гэту трапіў, то упаў бы проста уніз прыцэлу. Прабачце. Гача. Гача. 7-11. Тут обла. Блядь, это просто невыносно. Сука. Падлы, блядь. Як вы гэта робіце, га? Ладно, Т-95, забирай ХП. Мне заўсёды здзіўляе, калі вось так ва ўпоры просто, ва ўпоры. Вось ён перад табою там 50 метраў, у цябе, блядь, ляціць неведама куды. Ну просто, нахуй, ідзі ўсё. Чаму? Ды так таму, што так вырашыла гульня. Больш нічога гэта не цікавіць іх. Просто таму што. Так. Стацёгі, калі што, гуляюць ззаду, ад чырвонай лініі. Яны становяцца вось тут, за гэтай нават не скалой, я б сказаў, гурбой камянёў. І глядзяць у бок туды. Давайте паспрабуем. Ось, выходзіш вось адсюль. Ну, спадзяюся, некага засвецяць. І я гэтаму некаму прапішу. ЛТ мне ўжо падабаюцца у двукоссі, канешне. Такая ЛТ гэта мара для кожнай каманды. Ну што, там нехта з'явіцца вось тут у хмызах? Так, і там з'явіцца, але ў нашых не хапае гляду, таму ён проста дасць мне без засвету.
Ну, калі я не памыляюся, ніхто яго так і не свеціць, правда? Супер. Трэба было кідаць блайнд усё ж такі. Я выходзіў, думаў кідаць блайнд, але... Чаму не свеціць? Суперконь стаіць пад гарою. Суперконь стаіць пад гарою, ён проста нават туды не ўзіраецца. Тое самае тычыцца і ВЗХі. Яны проста... ВЗХа даволі далёка знаходзіцца ад хмызоў. Прывітанне, ВРВ. Дзед, я ў паневіжыцы, ты не думай, кідай. Магчыма, трэба не думаць, проста кідаць. Можа, так і траплю ў кого-небудзь. Але сёння рандом проста здзекуецца надо мною. Ты бачыў, колькі ў мяне ВРВ сёння было непрабіццёў, проста па гуслях. Наш стрым так добра паглядзелі. Ну, няблага. Лепей, чым усе астатнія, гэта факт. Гэта факт, то, што ён быў лепшы за ўсе астатнія, але... Пакуль што ў мяне ёсць там стрым, які паглядзелі лепш за SnowRunner. Там ведаеш, што па статыстыцы было найлепшае? Гэта час утрымання. Гэта мяне парадавала насамрэч. Час утрымання быў даволі высокі ў параўнанні з іншымі стрымамі, таму можна смела працягваць. Што, ну ўсё? Што такое? Аўдыторыя расце. Дзе расце? Ага, ты маеш на ўвазе, што яшчэ нехто прыйшоў? Ну так, бачу. Мне такое адчуванне, нібыта я ні па кому не трапляў увесь гэты час. Хаця Т-57 трошкі менш ХП мае. Ну-ну. Блядь, это говно яшчэ сюды закидывае. Так, я адсюль нікога не траплю. Трэба будзе вось тут выходзіць. То леопарду навесить. Ты где там? Кто меня бачит? Бум. 1000 хп. Ходи сюда на таран. Не доехал. Разворачивайся. 5-15. Гэта яшчэ не самы благі бой, які сёння быў. Было горш, павер мне. Ну што, быў блайнд ці не? Не было ніводнага, слухай. 4 разы стрэліў, ніводнага не трапіў. Гаўно? А што ты робіш у паневіжысе? Падаеш заяву на змену працадаўцы? А што ў Вільні гэта нельга было рабіць? Опачкі. Вось гэта мапа дык мапа.
Там такое говно, як і ў Польшчы, то дзеецца. Запіс, чарга і ўсё такое. Зразумела. Адзінае толькі ў Польшчы, ведаеш, што зрабілі, там можна падавацца па пошце, то бок ты зрабіў дакументы і даслаў. І ўсё больш-менш нармалёва. Гэта трошки спрашчае, але калі падавацца асабіста, то так, можна будзе чакаць. Калі бяры гэта ЛТ. Ну давайте, хлопцы, свяціце, я зводжуся. Ну тут толькі асабіста трэба прыязджаць. Зразумела. Так. Тут падціснулі. Трэба дапамагчы хлопцам. Останем тут на балкончик. Але анкета і ўсе дакументы ўжо запоўнены праз інтэрнэт. Табак ты ўсё запаўняеш, потым прыязджаеш, асабіста падаеш. Гэта як... Я адразу ўспамінаю, як зрабілі нас гэты лічбавы ўлік пацыентаў, гэтак далей у гэтых бляха, у больніцах нашых беларускіх. То бок зрабілі ўсё тыпу лічбавае, але яшчэ дубліравалі ў журналы і гэтак далей. Ты ў большага нічога не падаеш. Ну зразумела. То бок рэалізованы прынцып аднаго вакенца. Я яшчэ не перанабіў гармату, а ён ужо ад'ехаў. А як жа журнал, уліка журналу? І такі ёсць. І такі ёсць, напэўна. Я нават не сумнеюся. А ну покажися, солоденький мой. Ух, дочекався. Добре. Зараз там 430 разом з АМХ повинно трошки підтискати уже. Ой, я погляді, як стоїть. Ай-яй-яй-яй, і знову я не перенабився. Тільки гуслі зняв. Все ховаются. Куда ты поехал? Еще 9 секунд. О, глядите як. На, 305. Наши базу захопливают. На вот что. Так. Повылазили, поподставлялись. Все. Можно ехать отсюда. Моє повномоцтво, все.
Ех, не вылезе. На ходу его пробивают все. 15-5, блядь, снова турбобой. Что за нах? Что ты мне даси тут? Так, тут уже цікаво. Цікаво, як тут можна згуляти. Ехать туди на правий фланг я не хочу. У мене кутов нема вертикальних. Тому я нормальово там зловити ніякого не змогу. Треба на гэты ПТ-балкон лезти. Сподіватися, що підставиться одразу. А потім сустракати гору, коли що. Так, у нас вниз никто не поехал. Твою мать. И что робить? Т-54 чомусь едет там по версии. Что я тут забыл, все холера его вида. Ага. Так, конечно, одразу трапил. С таким розкидом. Так, ФВХ у їх засталася тут. А гэта означае, што тут павінен нехта быць. Униз полетела, так што, магчыма і паехаў, але все равно я б не трапіў. Так. Что ты робишь? Так. Ось наши хлопцы их подтиснули. Треба дапамагчы. Ну, каб яшчэ ляцела, было б безумоўна яшчэ лепш. Десять секунд, это даволі шмат. 6, 5. БЗ, ты б отступил. Да иди ты нахуй. Просто, блядь. Мяне сёння гэтыя гуслі яны давядуць просто да шалю нейкага. Колькі можна, блядь, просто здымаць такімі набоямі гуслі. Гульня, ну, якога хуя? Палова траплянняў, яно ідзе на просто гуслі. Як? Як ты, сука, гэта робіш? Я б нават калі хацеў, я так не трапляў. А ты наўпрост ебашыш па гэтых гуслях. А, ну так. Так, блядь, яшчэ ў маску, я забыўся, яшчэ маска ёсць. Непрабіўная маска. Блядь, что это деется? Что это сегодня такое деется? Что это за покуты?
1800. Добре, добре був стрел. На жаль, ён адзіны. 13, 12, і там уже ніхто не будзе іх свяціць. 140, мабыць. Папярэджанне не тое. А мог бы добрать. Восемь, 6, 5, 4, 3, 2. 652. Ну что? У іх там шафы цвур яшчэ ёсць. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Больше никто не подставляется. Кобра поехала. Тут треба почекати наших ТВП. Прожета нешта ўнісе робіць, а навошта ён там, я не разумею трохі. $737. Шкода. Аккуратно выехал. Аккуратно выехал. А куда тут отступать, слухай? Кобра і на осиві там, ну, не осиві. Так. У іх дверты уже тут. У іх дверты уже тут. Блять, ён зноўку мяне засвяціў. Да похуй гэтай гульне, разумееце, яна то фугасам, блядь, то бэбэхай, але ўсё роўна гусля з'есці. Вось разумееце? Просто нема словаў. Просто нема словаў, блядь, якое гэта здзекванне надо мною. Яно просто трапляе ў гуслю, яно просто трапляе абы куды, адзінае толькі, каб не прабіць на гэтым танку. Бо прабіццё не лё. Мне цікава будзе паглядзець за пражэтай. Давай, раз. Ён жа едзе наўмысна, каб збіць. Супер.
Просто супер. Одеть, ТВП по тебе целить. Тут уже нікого не повинно бути. Прожати 65. Блять, ну... Просто пиздец, гэта праведнік. Ён нават не глядзіць у гэты бок. Ты дозараджаешься, ці што гэта? Едь, добирай 2 арты. Едь, добирай 2 арты, куда ты едешь? На что тебе гэтая база? Арту добирай. Сука, ёлупень дурны, ёб твою мать, что ты робишь? Няўжо ты не разумеешь, что 1,5 хвіліны, блядь, 2 арты тебе просто знойдуць тут. Ужо поздно, калі што. Трэба было адразу ехаць дабіраць іх дваіх, бо яны зараз самі даедуць да базы у дваіх. Адна ўжо прыехала, гэта ФВХ павінна быць, ці батчат. Зараз просто устане другі і трэці, і ўсё. І да пабачэння. Ну, 22 секунды. А, што здарылася, блядь? Што такое? Няўжо? Нешта пайшло не так. Правда? Гаўно план. Ідыёт. Фуловый болван. Ну, конечно, не докладно, не литерально был фуловый, але все ж таки. Блять, ну як 103-го не пробить было. Ой-ой-ой. Просто гуслю. Иди нахуй. Так. Знову кусу страшний бой. Лепей за ўсё, мне падаецца, гэта гара. Тут яны заўсёды пракідваюць адсюль з гэтага узгорка. А вось на гар не павінны. Цікаво, наш єбарка опит спробує тут засвітити. Давай, опускайся. Ай. Опустилась, проверяй. Ну не, блядь, ну, конечно, ты трапишь.
Так. ЛТ. У нас тест ЛТ маю на увазі, хмизовий. Треба ніяк зняти гэтага ебра. Бо я мне ніяк гулять не дасть. Як же ж гэта заебало ўжо, слухайце, сёння, ну. Куды яно там трапляе ім? Без жартаў. У нас 2 танки там стаять і просто стаять. Ну буває, що зробиш. І он уже тут. Переехавши. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось гэта дык раз'ездым. Блять. Seems I had faulty intelligence, but we will refine, Stop return, it. and retaliate. У їх єбру зробив увесь бой. Розумієте? Одна ЛТшка просто зробила увесь бой. Розчистила центр. Захопила, так би мовячи. І все. А наши ні по флангах не пройшли, ні в центр, само собой, ничто не зробили. Навод по замку не доехали, просто стали на одном месте и стояли. Хотя як не збиралися збивати базу з замку, коли його не захоплюють, я не ведаю. Ну и конечно, основная масса техники, она поехала на просто, да, на тяжкий фланг. Восьмерки, восьмерки, восьмерки. Эх, блин, правый бомб. Шариатира жол засвете. CS-53 так само есть. Цікаво, їх там на балконі будуть, хлопці, будуть. О, уже, блядь, что это такое? Так, гвардеец есть.
Вы разумееце, што я зараз кінуў проста сабе пад ногі гэты набой. Не, навошта ляцець? Гэта ж танк. Яго пашкодзіць можна, яшчэ пакрыўдзіцца, не дай бажа. А вось падпал нечакана. Так, там Лёва пад'ехаў. Але я пакуль не бачу, каб ён памыліўся. Оу. У іх, конечно, такі занадта таленавіты из трэці, які просто паехаў на балкон. Так, не, я уже заважу, так. Добра, маленечкая шляпка, але, так бы мовіць, траплябельная. Каста першы таксама можна зняць. Адзінае, не разумею, чаму балкон у іх не свеціцца. У нас два бурасика там светить, их на балкон, а они не светятся. Як? Так. Конечно, ты не полетишь туда, куда я целюсь. Так, ось сюди. Зараз третій набой зарядиться, ми туди блайндом кинемо. Давай, готовы. Магчыма, разрыву я не бачу. Так, калі што ўжо быў бы рэнтген. Але ён з'ехаў. Валера, як тебе дастаць адтуль? Так. Ух, полетело, добре. Восемь один, вось гэта лік. Вось гэта настрэл. УДС. А я з падкаліберамі, калі што. Ну, хлопча. Як кажуць, да похер мне на тое акуратней. Гэта быў Гэндальф. Ён такі, альфа не прайдзе. І альфа сапраўды не прайшла. 290. Зато зараз прайшло. Меня не задовольняют такая хода бою. 11-1. Так, ЦСКА павінна будзе сустракаць, мне падаецца. Разом з СМВ.
Як же ж ти зводишся, йобаний танк ти. Блять, ви бачили, кольки у його кидали. 5 разів? Хлопче, ну що ти робиш? 5 разів його кидали і не трапив ніхто. Тим ліку і я. Ай. Як там кажуть, треба більше пострадувати, так? Так, переходим назад на фавеху. Привітання усім, хто долучається. Бачу, що лічильник завсюди пригає 100 на 20, 100 на 3. Сподіваюся, п'ятниця у вас складається вельми добре. Ведаєте, що я зроблю? Я під'їду сюди. Ось тут буду гуляти. На А2 или А3. А3. Как зустріти гору. Дистанция недалекая, тому магчыма атрымаецца пару ваншотов повесить. Nobody was expecting me, but I came anyway. I'm also armed to the teeth. They will never compare me to my father again. Так, ну что, хлопцы, давайте. Святите их. Бляха, тут по центру поджались. Собаки, бляха, ты погляди. Все планы мне ломают и руйнуют. О. Не блага, 430 тоже шкода. Одине только кепска, что раз на 20 секунд такое себе кидать по 300 шкоды. 3, 2. Упс. Strategy will always win. Давай кидай альфу. Ну треба ж как було по кому кидать, правда? Так. Конкверер трошки оборзел. Эй, блядь, и знову пусля. Бляха-муха. Ой. У меня такое адчуванне, што сёння мне гэтыя гуслі сніцца будуць, як яны спадаюць. 20 секунд, 24, калі дакладней. Три, два. Упс. Нечто пошло не так. Так, суперкон, где ты там ходишь? Ось тут виходиш.
Конечно, конечно, полететь, ага. Okay. Лора приехала на допомогу і до побачення. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary. Once you daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poisoned apples. She's nothing like you ever seen. Her mood goes up and down and round and round. And ain't no telling what she might do next. Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty lighter. And she might just come for you. Should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. Cause when you think you're safe, just stay awake. She's moving closer. Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty lighter. And she might just come for you. Так, знову всі восьмерки. Подтискаем холмик. Ось тут. Будем спробовать законтролить їхню ЛТ. А у їх що? ЛТ-432. І Барасик. ГТ-2 повинно бути тут у куті. Так, Елка поехала всередину. У нас нема Бурасика, тому кут мы отдаем. Так, Бурасик. Просто показался и все. Ой, як яно полетело шикардосно. Эмиль, что ён забыл на центре, цікаво? Ось калі на гэтым танку не трапляеш. Прывітанне. Хмарачка, прывітанне табе. Калі на гэтым танку не трапляеш, то неяк яно нармалёва, блях. Таму што не спадзяюся, што нейкі дэфолтны набой ён праб'е. Але калі гэта ФВХ, ты проста молішся на тое, каб яно трапіла, бляха. Да што там за мільён такое, што яго так трапіць не могуць. Давай, Елка, давай. Освяти. Пантера. Добрали, добра. А глядзі, каго ён там убачыў. Не, зараз другі прыйдзе, чакай. Дайшоў. Я толькі не разумею, дзе іхняе 432. Яно хіба што тут хаваецца. Не, хлопча, гэта дурная мысля. Чуеш? Гэта думка дурная. Один то, другі тут. Слухайте, ні, тут нема 432. А дзе ён? Ён АФК?
432 АФК? Ні. Нехто світить. Ён не можа быць АФК. Ён недзе тут, унізе, магчыма. Ці ён спрабаваў закантрыць LC? Ведаеце, і стаіць недзе тут. «12-1. Я ўжо збіўся з ліку, колькі гэта турбаваёў за сёння было. О, вось ён. Ну дзе ты, шакаладны зайчык, а? Хадзі сюды. Збілі. 15-2. Супербой. Так, ну што, спадзяюся, фалаха ўжо выйшла. І на ёй можна пагуляць. Поехали. Да. Ой, не хочеться так на базі стоять. Але інакш як. Поеду направо, там буде ЛТ. ЛТ, яка тупо висвітить і мене здує. Просто в секунду хмых і все. Поедешь налево, там тяжкие танки. У них Кранваген, Панцерваген, Конь, ВЗ. Усё гэта великие шансы, что я не пробиваю. Ці то гусля будет, ці то броня будет, и так далее. Ну, поспробуем тут. Восемь секунд. Гэты проехал, а гэты засветіць кого не. Отсюда не башню, ворожую базу. Что? СТБ, ты, блядь, что зрабіў увогуле? Гэта як? Куды глядзеў СТБ, што праехаў Леопард і ВЗ-55? Вось гэта номер. Так, усё, правый бок лічы, што прайграў. $350, не глядячи на то, что по НЛД вытрапил.
Такое собі, такое собі. Ну що, він буде виходить з центру хіба що. Правда? Ні, глядиш ти. І він оказався хитрейшим. Цікаво, леопард подставиться чи ні? У меня для вас добрые новины. Мы преграли все фланги. Все фланги просто зникли. Супер. Не трапляй. Брат брата забил. Знову комбите. Як це не дивно. А, вітаньки, Анюта. Добре, що ти на сувязі. Я так розумію, що ти дійшла вже до МТС і так далі. Супер, які плани у тебе на сьогодні? Ну что за дропы? Ну ёб твою налево мать, блядь, гульня зберися. Зробить интернет детям, того как их научить пользоваться кропкой подглушения. Правильно разумею. Боже, я сподіваюся, что не только у меня равно некая деется тут. На гэтым серверке. Не, а что ты збираешься зрабіць? Просто мобильный подключить им? У Максима хіба што ён павінен быць? Паколькі у яго грошы з'явіліся на аккаунте. Ох, там 703. Не, я туда не поеду.
У Алесі сімка на сябе гэта складана. Дык перарабі на сябе, божа, зрабі ты гэтую сімку на сябе адную. Ад цябе ж там нічога не трэба, толькі зайсці ў МТС, узяць новую сімку. Падаецца, можна ўжо паджацца туды. Адзіна толькі каблора не заўважыла, когда там стаіць на адстрэле. Але ўжо замак, бля, шкода заўважыла. То бок, зрабіць новы нумар, я гэта маю на ўвазе, нет. Атрымаць новую сімку, зрабіць новы нумар і ўсё, і на гэтым скончыць. Ёй жа ўсё роўна няма чаго звязвацца з той жа Міленай. Ніякай нагоды няма. Толькі так, тупа для інтарэсу цікавосткі нейкай спартыўнай. Запытацца, як справы і так далей. І гэта максімум, хіба што можна даведацца ў Мілены. АМХ цяжкі танк, ён баіцца пад'ехаць. Паскуда. Гэта я пра свой танк, калі што. Гэта я не пра яго. Не пра супраціўніка, не. Аддай мыш, аддай, гульня, мыш, аддай. Нарэшце. Іх шарфіцёр стаяў на адстрэле. Так. Так. Бля, зноўку я не ведаю, як на ПТ тут гуляць. Калі сустрэчны бой, звычайны бой, а не сустрэчны, то... Мне падаецца, лепш паехаць вось туды, устаць на гэтыя вось узгоркі і дапамагчы праціснуць левы фланг. Магчыма, яшчэ па цэнтру пакідаць там можна будзе. Бо... Чаму я не памятаю? Потому што на ПТ мала гуляю зусім. Мне гэта клас тэхнікі, ён не зусім падыходзіць. Я калі, напрыклад, праходзіў гэтыя АБЗ-шкі ўсе, то я гуляў на Т-110Е3, напрыклад. Браў, выкачаў тушку гэту грыля 15-го. Нідзе на ім, слухайце, у мяне не ляціць, і называецца самай дакладнай ПТ-шкай ў рандоме. Ні халера, неправда. Яна касае, як пиздец. Яна не прабівае. Кумулі заўсёды трапляюць у гуслі. Тое самае вось як у гэтай. Просто-напросто. Што фугасы, што кумулі. Адное равно. Разумееце? То бок, ну, я не магу нармалёва гуляць на грылі. Хопіць у мяне гэтага агляду кола. Так, пата нікога не заўважыў.
Дэц, трэба з'ехаць. Блядь, ну ты паглядзі на Паттона, ну. Што за ішак? We hit them. 328 по голове, по голове. Паттон, ты сука. Тупоголовая мразота. Yo, crew, let's move. Troops up. З тебе стоїть нічто. Який сенс, що ти тут стоїш? Ян вилетів хіба що. Ні, не вилетів. Ян просто не кидав його. Забрав. О, полетіло добре. Ну що, тут я зауважу його. Сто 21, де там яшчэ вошкаецца. Так. Tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. МХ від'їхав, добре. Трошки підтиснути можна. А хто тут у нас спробує визирнути? Will you pick me off the ground if you Ён наверх не виходить, так? Ці виходить? Подається мені, що він повинен виходити наверх. will you save me or burn me down? Тут уже домой почалися. Не подобається мені, що їх ТВП засталася тут у городі. І вона може мені... О, добре, дякую Богу. Дякую Богу, арта його добрала. Так, поїхали сюди. По гриби, по орехи, давай зводься. Який солоденький леопард, ви тільки поглядіть на його. Без комментариев. А мог быть мой. Еще один солоденький котится. Коли что-то в яме там, тебя не бачу. Ой! Кайфанул просто. И полетела, и стрелил. Ой. Ну просто не могу. А где он там ховается? А, за скалами. Я его так не зауважу. Боже, что это за команда у нас такая? Че, куда ты поехал? «60 ТП. Ну, давай, где ты там? Где ты ёсть? Няўжо з гэтай кропкі яго не прастрэлю ніяк?
трэба стаць так, каб граля гэта засвяцілі, а я быў ужо тут зведзены. Ты паглядзі на гэта. Ух! Другі стрэл. Ну, ўсё, гэта добры бой. Не, калі што, сёння рандом просто знішчуе мае нервы. Нічога не могу зрабіць увогуле. Гэта я жартую, што гэта добры бой. Бо немагчыма гуляць добры бой на 2500 пашкоджанняў. Так, зноўку гэтая мапа, але мне падаецца, у гэты раз будзе лепш. Паехалі. Будзем дапамагаць нашым хлопцам справа. This is our plan. We arrive, we win, we leave. No slacking on the way. Чух-ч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 ух. Пагадзіцеся, ўсё ж такі гэты камуфляж самы топавы ў гульні. А, не, прабачце, там яшчэ ёсць адзін камуфляжны і брак гэтага 105-го. Так, ён быў у гэтым новым годзе. Сярод падарункаў. Памятаю. Я яго таксама хацеў сабе, але не купляў коробкі, не купляў, бо не заносіў грошыкі. Віці кісламу. Трошки пад елачку не паклаўся на гэтым годзе. Давай, свяці. Все будзе добра. Не сумнявайся. Так, стоишь, тут добра, что стоишь, давай. И я стою. Далеко ён проехал. А мне не падабаецца толькі, ведаецца, што 140 і СТБ? Не, 121Б. Яны таксама, як і я, стаяць ззаду. Тактычна гэта поўнае гаўно. Трамваем, ты не психуй, калі ласачка, ты ад'едзь. Пакліч яго да сабе. Маю на ўвазе Мінатаўра, каб ён выйшаў. Бо я ж яго не стрэлю праз скіл, правда? Мяне набой не прабіваюць гэту гару. Да, так, пражэты яшчэ пад'ехаў, добра. ТВП здалёк кідаем. ТВП пароды хмызавы. Што, тут нема яго? Так, просто стаяць не цікава ніколі. Менавіта з-за гэтага я больш люблю гуляць на стэту 10-3. Яшчэ трэба выкачаць гэтага, 268, варыянт 4. Там таксама можна падціскаць.
и наносит шкоду уже на первой линии. Ну и что это такое? Так, Мінотавр зараз активізується. Тест ЛТ уже тут есть. Ну бля, ну 1313, ну... У меня альфа 1750. Коли отнять 20%, 175, 350. Вот это хіба что наименьшая альфа, яка могла выкатиться. Разумеете? 1313 это наименьшая альфа, яка могла вылететь на этом танку. Ну, каратей. Я не ведаю, что тут додать еще. Я не хочу ехать до его в лоб. А наші не пушають його. Так, о, Пош приїхав. Пош приїхав, і магчимо я його тут. Бля, прожета. ТВП так само. Ой, боже, боже. Ну, есть трапляння, добре. 121Б. Ти постой, коли ласочка, попужай їх тут. Бо ти мені потрібен. Хорошо, голову свою. Так. Ну давайте, хлопцы, давайте, нечто робите, ну. Прожета, напевно, лічить, що ТВП йому допоможе. Але не розуміє рельєфу, чи що? Ой. The track's fixed. Move on. У нас залишилося одне АПТ, Ты что, повернуть не можешь нормалево, бля? Як корабель. А вовле, я ж гэту, як саме. Я ж тягник. Рельсов-то нема. Привітання всім, хто долучається. Не, з'їли. Ну і хіба що як по ЗС-100 так само з'їдуть, покуль я доїду. Віншую вас з надиходячою п'ятницею. Де увогуле, що я надійшла. «15-6». Ой. 2790. Фу, тут и ёпта мать. Ага, так. Так.
Так. Як жа лепш за ўсё згуляць на гэтай мапе? Поехать на правый фланг? Не хочу. Я поехал до тяжика. Адзінае толькі... Як іх ловіць? Трэба падумаць. Хіба што будзем стаяць вось тут. І калі яны будуць наглець, мы ім будзем даваць па носе. А калі яны будуць не наглець, то мы будзем наглець. Выходзіць і даваць ім па пысах. Ось там, где из Сёмы поехал, там и мы поедем. На першую линию, так бы мовіць, так? Фош Б. Незразумела, на што ты так робіш. Ну, але калі ты так робіш, напэўна, ты ведаеш, для чаго гэта ты робіш. Ну-ка, 140-ы. Пакаштуеш мой фугас? Канешне, ты паляціць у маску. А як іначай? Ён, канешне, блядь, мне другим стрэлам таксама вынеслі наводчыка. Да ёбвана... Раз стрэляў, знёс наводчыка, а другі раз стрэляў, знёс наводчыка. Супер. Ой, блядь, у іх мало здесь стаіць, паглядзіць. Там же 110 метров. Не вижу ніякага, не бачу ніякага сэнсу, каб без наводчика ездить шмалять по кем-нибудь. Гэты танк и так трапляе ледь-ледь, а без наводчика будет траплять яшчэ горш. 30 секунд, калі што. Едешь назад, то и гляди назад. Я його не бачу. Бачатага тага. А ён мяне бачыць. Ён як суслик. Ты яго не бачыш, але ён ёсць. Ну што, свет будзе ці не? Святло, лепей казаць, все ж таки. Свет будзе і быў. Гэта не тое, што Ленін. Гэта сапраўды. Так, ён там не выходзіць, ён. О, ёб твою мать. Вы гэта бачылі? Та ідзі ў сраку, бля, я толькі што такі шот павесіў. А ты мне ўсё сапсаваў, паскуда. Ужо няма было дзе хавацца. У піксель просто заляцела яму. Адзінае толькі альфа не выйшла, але так. О, якая прыгажосць зараз была. Што за стрэл? Што за стрэл?
Так, гэты рэсп ён такі. Колькі у нас ПТ? А у нас до халер ПТ. Не, я поеду налево. Я поеду на гору, нехай ПТ бароніць гэтую ось алею, зелёнку. Я не буду ее бароніць, не хочу. Ось з того флангу. Так, я поехал сюда. Это докладно. Кто свет? Кто? Кто святить будет? Соника кто? Больше нема никому. Только Соника будет светить. ПТшек, бляха, сколько? 7. Да, 7 ПТ-сау. Неводная ЛТ, неводная РТ. Холера, бляха, я такого баланса еще не памятаю. Невже так цікаво людям гуляти сьогодні на ПТ-сау? Это ж не цікаво. Клас танка не цікаво, оголі. Вельмі специфічная гульня. Ці то башня не буде вежі, мається на увазі. Ці то буде розкіт, ось як на ФВСі. І он зусім, бляха, поза порозумінням. Прожетта, йолка. Ні, тут стало дивно. Ти світить збираєшся? Так. Так. Де ж там гэтыя хлопцы? Ну, хіба што так я у іх не траплю. Ну-ка, буду смотреть, не. Так, чекай, який дах тут перешкоджає заўсёды? Вось гэты. БТ пад'ехаў у цэнтр. Хіба што яго там нейкае абсталяванне ёсць на... каб свяціць. На засветка ці. О, а што гэта такое з скарпіёнам? Мне падалося, ці ён пад'ехаў яшчэ раз сюды. Ну-ка. Так, у центру нехто буде світити чи ні? Бізонт. Не бойся, обороним. Бізонт, посвіти, коли ласка. Лора стоїть така, типу, ніхто мене не зауважить. Не зауважать. Я кажу, що не зауважить. Боже, як ти полетіла, кончена. Так. Слухайте, ну гэта ўвогуле не лік. 1-0. 5 хвілінаў стаімо. Мінус. Или я засвяціўся. Так, я засвяціўся. Ось так зробім.
Адзінае, на жаль, толькі гэта быў не мой засвет. О, паглядзіце на гэта. Так, ну что, поехали? Поехали. Опс, приехали. То його ІСУ-152. Було б добре, коли б він клікнув «Дія». Бо мені подається, він все ж таки там стоїть, на базі. Так, Бізот не збирається святить. Не пробіл. Это, короче, так само треба знести. Чаратир там гуляется поміж вагонами. Я не люблю такую гульню, коли стоять. Да как-то светить. І знову світить. Не, ее не там стоїть. І он не тут буде стоять. Унизі. Покольки прожето ее не высветил. Як крудно, что не залетело. Там сапраўды піксель. Полетела. В гэты раз полетела. Вось яна і суха. Не, дакладна стрэлба гэта не пра нас. ВЗ-111 не, ён не страляе, ён терпіць. Экран не пробіты. Супротивники стоять. Поплечники стоять. Нема кому центр святить. Давай, да, давай. Moving to support you. Поехали.
Ты, сука, блядь, мелкая там стоїть по центрі і на, бля, гуслі збиває. Со шкодою. А гэты ў цэнтры працягваюць просто стаяць. Хлопцы, дапамагайце, алё. Калі што пражэт, то тут быў, вось ён. Блядь, бізонт. Так, у іх... Да, халери ПТ. Да, халери ПТ. Не, огляду нема. Меня огляду нема. 122 ТМ мяне высветіць, калі што. Я недзе тут быў, правда? Ой, як крыва ляціць, як крыва ляціць. Холера, бля, што гэта за шанцаванне такое? Який захоп, ти йобнутий? Сто 122. Це чекай. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, не. Калі Скорпіон не будзе сейвіць, мы так, конечно, не пераможем. Сука. Такие не контракция.
На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Ну что, бабаха, отпочила? Давай бой. Шторм. Шторм, шторм, шторм. Ну что, будем сподіватися на те, що наша ЛТ зробить ліпшу працю, ніж у минулий раз на штормі. На этой мапі. Поїдемо знову когось сюди навіть по горок. Поспробуем надавать по головах супротивников. I would rather plan this from my desk, but sometimes direct interference is necessary. Я, конечно, разумею, что мне одному треба було налево, да? Вы, конечно, хлопцы, бляха. Я один там буду. Ну что, неводный ЛТ. Я сам себе оборонца, буду таким, ведаете, буслом. На этой выспе. Одиным. Гонорливым. Вот, і стол подъезжаем. Будет трохи допомагати, я так розумію. Умляй, гриль, соковитый, смачный. Ай. Чекай, зводжуся. Не сиходь. Але знову кольфа не полетела. Слухайте, усі мої... Бля, ти ризикуєш. Ну во що так? То ж є 75 тебе там криє. А у мене ще перенабивання доволі довго. Так, я тут один? Так, я тут один хіба що знову зостався. Неблаго було б все ж таки його сфотографувати, бачите, тут доволі добра позиція. О, приїхали. Добре. Мінус ЛТ це завсюди добре. Ай, бля, захоп, ну нового ж то. Захоп нам не потрібен. Ось сюди. Ох, як було б добре, коли б воно полетіло і залетіло, і було б усе просто вау. Ваншот, камшот. Ах ти собака, ти погляди на його, а? На отступление он отъехал. Так, хлопец, так, добре йдеш. Ух! Готові. Другі готові. Так, трошки відступимо, бо 75 має добрий огляд. Зауважив, так, зауважив, звісно, зауважив.
что, подставишься? Ну давай. Так, я 75 доїдусь, уже доїли. Добре, а ми у таким разі поїдемо куди? Фош доїв там. Кого чекай? 13,90. Давай сюди, ну що тут нам ще застається? Один я не розумію, у нас по позиціях все вельми добре. А лінк 10,8 усього. Угу, 10,9. Ось це доволі дивно. Тут ціле поховання. 1, 2, 3, 4. 4 фраги, бо наші поїхали на вопрос на їх. Ну, конечно, не. Конечно, она просто упадет вниз. Конечно, она просто упадет вниз. Треба, каб яны сядзелі ў гэтым горадзе. Так, Фош будзе дапамагаць ці не? Фош перакидваецца, але ён займае толькі высоту. Я б разом все ж таки з концептом гуляв. Ну что, Фош, будешь контролировать, допомагать? Цікаво, як я не засвяціў яго, а мяне засвяцілі. Грэль жа не мог пераехаць, яго б канцэп засвяціў. Good job. Вось так, неяк атрымоўваецца. Фош, забіў яго, добра. Так, адзіна толькі Грыля гэтага не хочацца так згубіць, а?
А дзе это канцэпт, як ён свеціць ці не свеціць там увогуле. Ж даволі шмат мазоў і все такое. Что там? Концепт выходит. Давай, коли что. The Blitztiger was harder to beat. Концепт, блядь, ти бачиш, кілька секунд засталося? Troubles with the engine. Losing speed. Фу, дякую Богу. Він підставився. 6600. Добрий бой. Добрий бой, добрий бой. Це добре. Удалося двойче перехитрити. Тільки перша ступень. Ну і хлопець. Я все одно задоволений. Подобаєчки, підписочки, як завсюди. Так, ну що, паўгадзінкі яшчэ пагуляем, правда? Ці 3 баі, хіба што за паўгадзінкі атрымаецца згуляць. Ну, плюс-мінус, магчыма 2, магчыма 3. Магчыма, і ўсе 5. Як пойдзе, рандом ён такі. Так, а тут як? Не, ну тут треба тільки на зеленку ехать, больше ніяк. Правый блок. Я слева зусім не хочу гулять на ватных этой ПТ. Там пробьют усе. Усе, хто тільки може. Is that all they got? Can't believe I have to waste my time on this. Так. Тут так само я стоять не хочу, маскировки не хопить, каб сховаться от ЛТН. Треба буде просто поехать у крысу. Стать за рогом там. Ну, на рогу. Докладнее, не за им, а на им. Ось де зараз ошивається чомусь ці шарфатюри, не розумію. У тебе ж барабан. Приїжджай у центр і просто розвалювай усіх. Розумієш, ти усіх розвалиш з барабану разом з Т-50 і Леопардом. Йон шот, ти шот. Блять, люди. Як він засвятився, холера вас ведає, люди. Тебе бачу. Ой, так. Это концепт його засвітив, так? Я розумію, добре. Ну, СТшки кинули просто фланг. Обедви. 55А и шарфатюр. Никто из них не поедет в центр концепта показывать. Никто. И они просто поехали до тяжиков, как поза спинами накидывать.
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу, як каже один відомий українець. Пу-пу-пу. Ай, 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 ваншот, ай. А, ой, потекло, бляха, по коленях аж не потекло. Боже ж мой. Гэта было добра. Гэта было горш, чым секс, але ўсё роўна гэта было добра. Ну давай, выходзь, канцэпт. Не покажешься? Ну, я так само глядзець не буду. Як там справа, Леопард? Бачиш кого, не? Гриль промахнулся. Ай, Гонкевичу не подъедет до его. Леопард не бачит хіба что концепта. Концепт для его недосягальный. Ну ёб твою мать налево, бля. Концепт просто центр развалил весь. І ніхто йому нічого зробити не може. Ганкевича поехал, добре, добре, добре. Тое, што Ганкевича поехал, гэта вельмі добра. Мы яшчэ можем тут позахоўваць нашага хлопца гэтага. Ось так, хіба што максимум. Калі што, лік 5-5 всього. Нічого не ясно тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну чому не мабуть? Ну так було б добре, ну бляха-муха. Чому пробиття не було? 12, я ще не можу. Перезаряджаюся, пробач. Блять, не отримовуй по голові свою. Добре, гэта ягоны бой. Просто так нельга робіць. Ой, дяку Богу, я його забив. Так. Штосьці мне падказвае, ці мне трэба зараз ехаць Ганкевіча туды паехаў. Добра. У такім выпадку мне трэба сюды ехаць, але я вельмі баюся канцэпта. Мне вельмі не падабаецца тое, што канцэпт недзе там у цэнтры яшчэ ёсць, я 75 яго не бачу. Ганкевіча яго спрабую заўважыць, але ён так і стаіць там. Ён там так і стаіць, і калі б я паехаў зараз, то ён бы... Бля... Хто, адкуль? Леопард. Сонца маё. Калі ласачка, падкажы адкуль. Давай-ка мы зараз тут паспрабуем. Мимо. О, все, приехали. Мяне заўважылі, і нехта тут ёсць. Тут ФВХ ёсць, вось яна. СТРВ. 4, 3, 2. Не хапіла паўсекунды. Літаральна паўсекунды. Блядь, Ганкевича, ёбаный рот. Гэты олень ён поехал. Ён просто кинул позицию и поехал. Что? Что, блядь? Ты долбоёб. Ганкевича, якого хуя ты кинул позицию и поехал сюда? Ой, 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 ой. Так, не, я за гэтым назіраць не буду. Гэты магчыма, я на першай лініі хоць нешта робіць. Давайте, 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 хлопцы.
ПВ на зелені. Ай, малечина яка, а? О, гэта калі што было выпадкова, я ўпэўнены. Таму што Ганкевіча проста заліла нам бой. I'm walking around in the circle of life, doing things I Ну, што там у нас? Яшчэ 20 хвілінак. walking the same Таму едзем далей. Яшчэ 2 боя. Як мінімум. But do you ever try puff on the right side, put it up in your mind? But do you ever try puff on the left side, put it up in your mind? It's gonna be Ну, тут няма іншай пазіцыі апроч таго, каб стаяць за бункерам. Хо-хо-хо. Сапраўды, я іншай тут не ведаю. Вось, калі сустрэчны бой, можна, канешне, паджацца недзе там. Але гэта павінна шанцаваць тым, каб ты выходзіў, табе ў галаву не накідвалі. А тут. Можна стаць у хмызіках, звесціся, кінуць там удалечень. Па ПТ, па цяжкіх танках. I have to waste my time on this. І атрымаць асалоду ад прабіцця. Сёння альфа не ляцела, калі што. Бачыце, там было хіба што пару разоў, там вось 1800. Леапарда таго ж забраў, памятаеце, так? У 2 баі таму. Не, у мінулым баі гэта ж было. У мінулым. Хлопцы, а што тут робіце? Леапард, кобра. Няўжо вы сапраўды тут будзеце гуляць у мяне? А? Хлопцы, не хацеце пагуляць у нармалёвую гульню? Так, у іх астыні паехалі на адстрэл, так. 113 там з левага боку ад будынкаў. Мне гэта не падыходзіць, бо ніхто не свеціць зараз ПТ яшчэ. Ой.
Че ж ты там стоишь? Эх, кропельку не хапила. Все из-за того, что ты тут стоишь. Перешкоджаешь мне. Сука! Там кобра стоїть. Ось тут кобра стоїть. 130М. Есть задание посвятить? Хіба что нема. Да. Да. О, шаг-футер там поехал. Добре, я на цель поехал. Тут кобра уже там. Ну-ка, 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 подстав свой пиксель. Давай, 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 дороженький. Выедь снег, подставься. Будь танкистом. Я тут его не прокину, покуль я не встану. Леопард поехал, добрый, он угледел, все ж таки он угледел, что там люди поехали, их не здешают, но просто... Тихо, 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 далеко. Ніхто там вошкається, хто тут вошкається? Зараз зведуся, як дам тобі. Even without my period. Вот заради таких моментів я і гуляю на этом танку. І он, конечно, все ж таки, як це говно. Ні тактично, ні фактично. Але, коли шансує, то ти таке задовольнення отримуєш від этого. Ой-ой-ой, батюшка. Артанов просто відпочиває. Куточку, чекай, чому я не стоять? Невже їх світять? Давай-ка я шипов спробуем. Блайнд выписать кому-нибудь. Я не наўмысна. Гэта амаль што выпадкова. Нормалёвыя шорты атрымаюцца на YouTube. 2 танки забраў блайндамі. Добра. Что, протягнем марафон? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Треба допомогти нашим з правого боку, але я тільки не розумію чим. Бо їх допоможників повинно тут хапати. А, їх не хапає. Ты говно, бля. Сколько ты кидаешь? $370. Так. Мне бы, конечно, не хотелось тут скончиться. Але хіба что мне в истине застаецца, разумеется. Вниз поехать, все равно мне 113 зачепить. Бо наши тільки зараз заворушилися, там нешта робяць. І на мяне озіраецца, гэта напэўна. Оу. Хлопцы, треба трываць, треба стаять. Треба стоять, разумеете? СТ у нас говно. Але.
Калі я выйду, гэта будзе апошняе, што я зраблю ў гэтым баі. Там 113. Тут чамусьці 268 яго не бачыць. Дзе ты там ёсць? Ну. Падстаўся. Хлопча. Ага, кунцепанзер, добра. Кунцепанзер, добра. Слухайце, я з ім як з сабакам. Разумееце, той зрабіў нешта такое карыснае. Шарик, добра. Малайчына, шарик. Хадлера, бляха, тут толькі што заўважыў яго і ўсё на гэтым. А ён едзе, глядзіш ты. Ну-ка паглядзім. Магчыма, ён зробіць гэту памылку. Не, пакуль што не робіць. О, добра. СТшки вярнулись з паходу па зялёнцы. Strategy will always win. Так, я пакуль што задаволены. Я пакуль што задаволены, глядзячы на тое, што 1700, але мне 2 блайнды. 2 блайнды. Пра гэта нельга забывацца. Чакай, і з 7. Магчыма, і ты таксама хочаш падставіцца трошачкі. Ён падставіўся, але гульня вырашыла ебала яго рот. Гэтую пазіцыю, гэтае твоё зведзенне. Колькі? 882, гэта не было прабіццё, нягледзячы на тое, што я трапіў, куды цэліў. Ну няхай. Так, 113 едзе. А чаго ж ён хоча, гэта 113? Хлопцы, бляха, няўжо не зразумела, што тут ФВХ стаіць. Так, адзіна я толькі не разумею, як зараз супраць Іса і Цэнтаз гуляць, таму што ўсё. Мне падаецца, фарт гэты скончыўся, і дурні на гэтай мапе таксама скончыліся. Ага, добра, слухайце, гэтыя двое зрабілі вельмі добрую штуку, яны проста пераехалі на перахоп. На перахоп, каб гэты цэнт не заняў гэтую пазіцыю, не сустракаў іх. А яны занялі, і зараз проста будуць яго патрошкі калашмаціць у бакі. Так. Так, гэта было кепска, калі што. Ваяр? Я дасягну ваяра, бля. Уніпанзер, слухай. Мы ўдваіх шотныя. Ты разумееш гэта ці не? Я яго заўважу, ён мяне заўважыў. Блядь, ну... Not the outcome I was expecting. Ай. Don't despair. We will be back. Гэта, блядь, рэжым кіборга нейкі. Не, гэта, блядь, нічога не зробіць за. У яго ўсё ляціць. Наўпрост усё ляцела. Тыпу ён не ведае, што ты тут стаіш, ці што?
just take it slow, let it go. Roll down all the windows, feel the wind brush your blue. Hear the music, take it through. Don't you know all I really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle by magnified. Show you my let's forget the 9 to 5. I just wanna feel alive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend you're shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the beat finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. Цікаво, що він планує зробити? Він просто йде на оборону бази, чи що? Ну так, він просто приїхав обороняти базу. О, ну позицію ти зайняв, єбануться просто. Під яблуней. А що ти зробиш з цієї позиції, хлопче? Ти хоч думав? Не, что у тебя в голове такое. Сколько ты стрел ему хочешь дать с этой позиции? 2, 1, 1,5, полову? Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing you. Чого він чекає? Dance with me while the beat finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle by my Ну, show you mine. You don't have to pretend we're мозгов у тебе не шмат. Коли ти на ходу take it slow. намагаешься пробить и со сёмага. Что? Дитинё малое. Не, у Іса Нормальова залетало. Две вертухи, коли мяне збіў, другой вертуха, а першая ён там збіў. Не памятаю, у 10 кого ён збіў. Ці шахцюра. Але ўсё роўна майстар. Але ўсё роўна майстар. Блядь, і завенчылі, што гэта? 6600. Не так уже шмат, але за гэта майстра далі. Быў нечаканы майстар на Т-57. Ну, прывітайце, калі ласачка, на ФВС 40.05 таксама майстар. Я лічу, што не, гэта не 6 павінна быць. Касікаў 8 хаця. Ну, няхай. Я не супраць. Ну, добра, апошні бой. Апошні бой, ён добрым не будзе. Такім добрым. Ён павінен ці быць лепш, ці значна горш. Ну, зараз паглядзім. Так, ну і що тут робити? А, щиро кажучи. Слухайте, я поїхав би налево. Я б навіть і у город би заїхав. Тому що тут стоять, гулять, ось отсюда накидывать я как-то не хочу. Тут позиціїв нема, гэта не той фланг, на який можна недзе там заховатися за гэтай гурбою каменёў. Але. Як кажуть французи, але. Is that all they've got? I can't believe I have to waste my time on this. Ух, який фіолетовий, К-91. Я не пам'ятаю, у мене є такий камуфляж чи ні? Магчыма, ёсць. О, центр ёсць, Мантикора свеціць.
Тест ЛТ повинен Мантикор просто выносить. Просто выносить, разумеется? Мантикора не повинна там жить. О, блин, туда полетела. Ну что, где ты там будешь? А я его не высвечу, у меня аккуратней хапах огляду. А, куда ты его штурхаешь? Ну. Давай. Тут говно позиция и никуда отъехать не могу. Коли что, треба вертаться, мне подається. Треба вертаться за дом. Ось так. Коли что, К-91 його повинен зауважить. У нас у город мало танков поїхало, я за этой наводи вирішив сюди повернутися, бо мені здається, що все ж таки зараз ми будемо боронитися отсюда. Что ты там кликаешь, там ніхто є, ти впевнений? Не ведаю, магчыма і нема. Наших, конечно ж, вытеснили уже с города. Покажися. Леди там еде себе таки. Нікого не бачу отсюда. Вай. Одесь святі, просто святі. Не, Одес отступає. Одес святить відмовляється. 1400. Я виїхав знову под хлопця засвітився. It's starting slowly. Не бачу його. Мені подалося, що бачу. Тут некий пиксель. Але он только з іншої камери. Угу. Так. I admit this wasn't perfect, but we live to try another day. Нема тут що робити. Як я і казав, значно горше. Добре, акурат перша година дня. А тому я усіх вітаю з тим, що прийшла п'ятниця. Усіх тих, хто має нормальовий виходний у суботу цю неділю. І у неділю. Ось. А тому
Жадаю, каб у вас і сённяшні дзень скончыўся вельмі добра. І вашыя выходныя таксама прайшлі вельмі добра, як мага лепш проста. Усё, што запланавалі, ўсё здзейснілася. І атрымалі найлепшы вынік, які можна было толькі атрымаць. Як і заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Сустрэнемся мы ўжо на стрымах з вамі ў панядзелак. І да пабачэння, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал.